У Гродзенскім раёне затрыманы нелегал-замежнік. Грамадзянін Кубы імкнуўся незаконна перасекчы беларуска-польскую мяжу. Аднак гэта справа была прадухілена служачымі Гродзенскай пагранічнай групы. В ходе проверки транспортных средств, въезжающих в пограничную зону составом пограничного наряда, был задержан гражданин Кубы. В ходе осмотра личных вещей задержанного были обнаружены мобильный телефон с проложенным маршрутом движения через государственную границу, компас, карта, также денежные средства. В настоящее время задержанный находится в изоляторе временного содержания Гродненской пограничной группы. В ближайшее время он будет депортирован с территории Республики Беларусь на срок до 5 лет. Затрыманне адбылося ў Гродзенскім раёне, каля населенага пункта Бяляны. Падчас далейшага разбіральніцтва кубінец не стаў утойваць сваіх намераў трапіць у Польшу для пошукаў лепшых умоў жыцця. За спробу парушэння дзяржаўнай мяжы і пагранічнага рэжыму у адносінах затрыманага распачаты адміністрацыйны працэс. Акрамя дэпартацыі, нелегала чакае ўнушальны штраф. У адпаведнасці з беларускім заканадаўствам грамадзяніну Кубы давядзецца заплаціць да 100 базавых велічынь.